Міцер Дядзенка. Гульні Цырцэі. Страляць з нагана не цяжка. Зараджаеш патроны ў барабан, вялікім пальцам узводзіш курок, а потым указальным ціснеш на спускавы кручок. Баёк стукае ў капсюль, іскра запальвае порах у патроне, адбываецца стрэл. Ізноў узводзіш курок, каб барабан пракруціўся і пад баёк трапіў наступны патрон. Быццам слухаеш сапраўдную рэвалюцыйную музыку, у якой гучыць і смерць старога свету, і нараджэнне новага.